Фестываль сцэнічнага майстэрства ў сталіцы. Яго ўдзельнікі артысты з Беларусі, Расіі, Ірана і Бразіліі. Увазе гледачоў тэатральныя пастаноўкі з любой кропкі свету. Для гэтага арганізатары падрыхтавалі онлайн-трансляцыю. Нам непривычно, мы привыкли к большой компании, к сотворчеству, к общению белорусских театров и международных, но Куфор международным остается и в этом году. 3 специальные постановки выйдут в онлайн. Это очень модный формат 2020 года. Все международные фестивали так или иначе вынуждены его были применить. Адкрыў фестывальную праграму віцебскі маладзёжны тэатр «Кола» з супраматычным небалетам «Уна, дачка Казіміра». 16 хадулістаў, яшчэ 10 акцёраў на адной сцэне. Па задумцы яны пераўвасабляліся ў арт-аб'екты, якія і дзейнічалі ў сістэме кода супрэматызму. Посвящен он столетию Уновиса. Это для Витебска очень грандиозная дата мирового значения. Когда-то 100 лет назад в городе Витебске в художественном училище, которое возглавлял Шагал, Малевич организовал огромное объединение утвердителей нового искусства. Вот с этим мы продолжаем жить дальше. У гэтым годзе ўдзельнікі як прафесійныя, так і аматарскія калектывы. Для Ангеліны Градоўкінай першы тэатральны куфар, але сваю акцёрскую дзейнасць пачала яшчэ 10 гадоў назад. У пастаноўцы галоўная роля сама дачка Казіміра. Ключевой концепцией было то, что сделать я не материальное, а материальное творчество, и все в этом мире это как бы конкретные формы, а не что-то за пределы материи. Фестываль «Тэатральны куфар» праходзіць у Беларускім дзяржаўным універсітэце з 2004 года. Ён адзіны фестываль студэнцкіх і маладзёжных тэатраў у краіне, які мае статус міжнароднага.